Уряд Беларусі працягнуў на паўгода забарону на ўвоз і продаж тавараў 14 гандлёвых марак спонсараў чэмпіянату свету па хакеі з шайбаю. У спісе кампаніі, што адмовіліся падтрымаць першынство ў выпадку, калі яго правядзення будзе ў Менску. У эфіры «Аб'ектыў». Мяне зовут Александр Пуціла. Добрый вечар. Белсат, першы ў свеце тэлеканал, прызнаны экстрэмісцкім фармаваннем. Гэта тое самае, што прызнаць экстрэмістамі ўвесь народ. Як следчыя фабрыкуюць справы на беларусаў, новы зліў байполу. Ну тогда не распространяйте, что я вам дал, чтобы ты исправить. Да я молчу. Уже топик лежит. Викторович, я молчу. Я вообще молчу. Я поняла вас, услышала. Трагедыі пад Иркутском загінулі беларусы і чальцы лётнага экіпажу. Компания «Гродно», белорусская, работала на внутренних российских рейсах, неоднократно участвовала в транспортировке грузов. Двойчы экстрэмісты. Раней нашы матэрыялы прызналі экстрэмісцкімі. Цяпер усе інтэрнэт-рэсурсы Белсату прызналі экстрэмісцкім фармаваннем. Што гэта азначае і якія наступствы можа мець? Вітаў Сішук. Мала незаконнага зняволення, мала пераследу журналістаў. Цяпер спрабуюць дабрацца да гледачоў. МУС прызнала нашыя інтэрнэт-рэсурсы экстрэмісцкім фармаваннем. Прызнаць мільёны беларусаў, которые глядзяць нас альбо чытаюць у соцсетках, альбо глядзяць на Ютубе экстрэмістамі немагчыма. Гэта тое самае, што прызнаць экстрэмістамі ўвесь народ, бо пераважная большасць беларусаў ўсё-такі давяраюць незалежным сродкам масавай інфармацыі. На рашэнне МУС Беларусі ўжо адрэагавалі ў Міністэрстве замежных справаў Польшчы. Тэлевізія Белсат як канал польскай. Белсат як канал польскага грамадскага тэлебачання гэта вельмі важны элемент у надаванні беларускаму грамадству права на свабоду інфармацыі. Мы асуджаем усе абмежаванні, якія былі раней, як і тыя, якія з'яўляюцца цяпер. Мы будзем з усіх сілаў старацца, каб Белсат мог дзейнічаць з тэрыторыі Польшы, а таксама ў Беларусі. Мы з усіх сілаў будзем дапамагаць Белсату. Ze wszystkich sił będziemy także pomagali telewizji Bielsat. І хоць сама па сабе падпіска ці прагляд у адрозненні ад рэпосту матэрыялаў фармальна не павінна карацца, эксперты ў пытаннях кібербяспекі раяць чысціць гісторыю прагляду ў браўзерах, уключаць VPN, абавязкова наладзіць двухфактарную аўтэнтыфікацыю ў Тэлеграме, а таксама не падпісвацца ўласным прозвішчам і не ставіць сваё фота на аватар у Тэлеграме і на Ютубе. Што датычыць юрыдычнага боку справы, як сцвярджае юрыст Михаил Кірылюк, нідзе нават не прапісана, хто канкрэтна належыць да экстрэмісцкага фармавання. Крытэру няма. Няма і юрыдычнага спосабу абараніцца. Пры гэтай уладзе беларус не можа адчуваць сябе ў бяспецы. Такое, як ты можаш адчуваць сябе ў бяспецы? Напрыклад, нават калі ў цябе няма тэлефона, але ты з кімсьці аб чымсьці паразмаўляў на кухні. Расплывістая не толькі фармулёўка экстрэмісцкія фармаванні, але і панятак экстрэмізм, які азначае скрайныя погляды. ААН увогуле заклікае вывесці з крымінальнага заканадаўства артыкулы пра экстрэмізм, бо аўтарытарныя рэжымы выкарыстоўваюць іх для пераследу палітычных апанентаў і стрымання праўдзівай інфармацыі. Калі ў дэмакратычнай краіне гэта чалавек, які заклікае нешта забіваць, нішчыць, усталёўваць дыктатуру альбо праводзіць геноцид, то у недэмакратычнай краіне экстрэмістам становіцца проста чалавек, які заяўляе, што 2 × 2 раўняецца 4. Між тым, сярод іншага журналісты Белсату зазнавалі тэрор ад таго самага МУС Беларусі. Вось што згадвала наша калега Алена Дубовік пра катаванне на Крэсціна. Назірательніца такая бялёсая дзяўчына маладая. Яна здзекуецца, яна проста біла ўсіх. Мяне біла каленам у жывот, біла па нагам, сёння біла дубінай па спіне. Нашу фотакарэспандэнтку Ірыну Арахоўскую падстрэлілі гумовай куляй. Нашу калегу Кацярыну Андрэеву ў жніўні аглушыла святло-шумавою гранатаю. Бойцы забежали у дворы и распочали стрелянину просто у дворы. А теперь нас запустили люди до себе, до дому, и мы лежим на подлозе. Наш вядоўца Владимир Мацкевич знаходзіцца ў СІЗО. Кацярыне Андрэевай і Дар'е Чульцовай прысудзілі 2 гады калоніі за стрым з плошчы Пераменаў у Менску, народнага мемарыялу забітаму Роману Бандарэнку. Як сцвярджае расследаванне байполу, у справе забойства фігуруюць байцы СОБР, а таксама найбліжэйшае атачэнне Лукашэнкі на чале з Эйсмонт. Так, по-серьезному. Давайте организуем серьезный рейд, и все. Вядомыя імёны прынамсі 10 загінулых пры здушэнні пасля выбарчых пратэстаў. Паводле падлікаў праваабарончага цэнтру «Вясна» больш за 35 тысячаў чалавек былі беспадстаўна затрыманыя. Аднак ніводнай справы супраць сілавікоў не завялі. А мы будзем набліжаць той час, калі ў Беларусі ўсталюецца сапраўдная законнасць, распавядаючы вам праўдзівую інфармацыю.
З самага сэрца экстрэмісцкае фармаванне. Віталд Ціўчык, Белсат. Наўрад ці кагосьці абмінула прававое бязладдзе дыктатарскага рэжыму выснова расследавання «Байпол» пра тое, як следчыя фабрыкуюць справы супраць беларусаў. Гаворка не абавязкова пра палітычныя працэсы. Наркотыкі, паклёп, крадзяжы, карупцыя – ўсё, на чым растуць паказнікі і зоркі на пагонах. Пра тое, як робяцца падтасоўкі ўнутры органаў, Юлія Цельпук. 24 тысячных грамма марихуаны знайшлі у сына Алены Кузьминой. Это мой сын. Алена сябе Кирилл узял и передачу 2 граммов своему знакомому. Потом уже, когда он подходил ко мне во время суда и сказал, что следователи сказали, если ты так не скажешь, то пойдешь вместе с ним по 3 на 10 лет. Гэта называется «пайшоў на супрацу». Вось толькі у выніку атрымаў 9 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму. Не было ни отпечатков пальцев, не было ни записи. Даже те показания, которые давали милицианты, они были разные. Один говорит, 20 метров стояли, другой говорит, 100 метров. Ініцыятыва «Байпол» апублікавала матэрыял, як следчыя фальсіфікуюць доказы ў крымінальных справах у змове з міліцыянтамі ды пракурорамі. На запісе гераіня з падобным да Міраславы Хлышчанко-Хазановскай голосам з аддзелу следчага камітэту Кастрычніцкага району Менску. Я вчера, когда увидела осмотры, причем где они изоленты изымают, начиная от осмотра телефонов, который изымается 13 числа, а осматривается он каким-то образом 12 числа. Так это он поменял. И все эти осмотры, разные почерки, разные ручки. Это что за хуйня? Конверты памянялі, агляды перапісалі. Гаворка ідзе пра падмену рэчавых доказаў і падлог протаколаў следчых дзеянняў, тлумачыць прадстаўнік ініцыятывы «Байпол» Олег Талерчык. Трудоголику Мирославе Игоревне очередной достигнутый показатель, а кому-то до 20 лет лишения свободы по 328 так называемой наркотической статье Уголовного кодекса. А точнее, 20 лет ада по прямому указанию диктатора. Загадвала не ўносіць дату і час, нішчыць працэсуальныя дакументы, не дапытваць асобаў, паказанні якіх могуць паўплываць на хаду расследавання. Плюс падмена працэсуальных дакументаў у крымінальных справах, якія ўжо перададзеных пракурору для накіравання ў суд. Ну тогда не распространяйте, что я вам дал, чтобы ты исправить. Да я молчу. Лежит. Викторович, я молчу. Я вообще молчу. Я поняла вас, услышала. За такія справы адказнасць да 3 до 7 гадоў пазбаўлення волі, кажа Олег Талерчык, былы старэйшы пракурор Генпракуратуры. Такімі патэнцыйнымі сядзельцамі унутраныя органы перапоўненыя, кажа блогер Нехта, які бадай першым кінуў выклік лішнім асобам у праваахоўных органах і атрымліваў безліч паведамленняў пра тамтэйшае бязладдзе. Вельмі шмат міліцыянтаў, якія сапраўды хочуць служыць народу, а не гэтай сістэме, засталося ў органах. І их, конечно, принижают, их позбавляют премиям, им не дают нормально працаваць. Асобным спісам ідуць справы палітычныя. 2 лістапада следчы камітэт і шэраг управленняў унутраных справаў гарвыканкамаў пазбавіліся аккаунтаў у Гугле і каналаў у Ютубе. Когда сюда приходят сотрудники Следственного комитета и делают такие глаза и говорят: что вы можете нам рассказать? З прычыны санкцыяў супраць беларускіх чыноўнікаў і арганізацыяў, датычных да гвалту і рэпрэсіяў у Беларусі. Юлія Цельпук, Белсат. Просто прывезці дровы сям'і асуджанага за пратэсты злачынства, яшчэ якое лічыць беларускі рэжым. За гэта, а таксама за аплату штрафа ў гомельскага праваабаронцу Леаніда Судаленку сёння адправілі ў калонію. У гэты час у Менску актывісту Міколу Дзядку абвінавачанне запрасіла 5 гадоў зняволення. Судовыя справы дня у аглядзе Надзеі Бельскай. Праца выкананая, і гомельскі суддзя Сергей Салоўскі можа спаць спакойна. Сёння ён адправіў у калонію сябраў праваабарончага цэнтру «Вясна». Леаніда Судаленку на 3 гады агульнага рэжыму, Тацяну Ласіцу на 2,5. Адзінае спадзяванне было толькі ў тым, што дадуць не 3 гады па максімуму, як прадугледжваюць санкцыі, а дадуць усё ж такі 2,5 гады, таму што у Леаніда ўсё ж такі ёсць непаўнагадовы сын. Тацяну Ласіцу і Леаніда Судаленку затрымалі амаль 10 месяцаў таму, за што менавіта грамадства даведалася з лістоў палізняволенага. Прывёз дровы шматдзетнай сям'і, патлумачыў відэаблогеру, што такое пратэст, прапанаваў сустрэць за кратаў гамяльчанку, правёў семінар аб лічбавай бяспецы, аплачваў штрафы і судовыя мыта.
Гэта кваліфікавалі па дзве часткі 342 крымінальнага артыкулу. Арганізацыі рыхтавання дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, і навучанне, рыхтаванне ці фінансаванне пратэстаў. Няма сумневаў, што ўлады пераследуюць вясну ў помсту за яе 25-гадовую выбітную, бясстрашную працу па абароне правоў чалавека. У супольнай заяве праваабаронцы заклікаюць улады Беларусі неадкладна адмяніць вырак і вызваліць праваабаронцаў. Прысудам абуранае і грамадства. За гады сваёй практыкі кіраўнік гомельскай вясны, адвакат Леонид Судаленко, дапамог дзясяткам, а то і сотням людзей, якія яму дагэтуль удзячныя. Уничтожают людей, уничтожают личности, уничтожают профессии тех, которые просто неугодный режим. Очень надеюсь, что все-таки белорусы не позволят ни ему, ни другим нашим политзаключенным сидеть все свои сроки до конца. Быццам і нечаму здзіўляцца, але эмоцыі цяжка стрымліваць. Пра прысуд Леоніду Судаленку яшчэ не ведае гомельскі валанцёр Ілля Міронаў. Яго вы бачыце на гэтых здымках. Ён ужо месяц як у СІЗА. Сёння раніцаю яго ўдома правялі чарговы ператрус. Конечно, ничего, ни одной бумажки, нигде ничего не забрали. Да потому что и ничего нет. То, что можно было, уже давно забрали. Ілля адзін з тых, каго затрымалі за каментары ў справе Андрэя Зельцара, забітага ў страляніне з працаўніком КДБ. У словах валанцёра следчы камітэт угледзеў абразу прадстаўніка ўлады і распальванне варожасці. А гэта кадры сённяшняга і перадапошняга судовага паседжання над вядомым беларускім анархістам Міколам Дзядком. Дарэчы, пачатак затрымалі амаль на гадзіну. Будынак нібыта замінировали. Впечатление такое, что они хотят быстрее избавиться от этого дела. Оно у них уже, как они говорят, навязано на зубах, как я предполагаю. Потому что дело слеплено ни о чем. Дело слеплено без доказательств. Мікалая вінавацяць у блакаванні дарогі, ад якога дзяржава зазнала страты амаль на 6 тысячаў рублёў, а таксама ў вядзенні тэлеграм-каналу «Мікола». Да справы далучаюць і нібыта знойдзеныя ў яго шкляныя бутэлькі з гаруча-змазачнымі матэрыяламі. Усім, хто мае дачыненне да арганізацыі гэтага судовага працэсу, а роўна і іншых палітычных рэпрэсіяў у маёй краіне, я хачу сказаць: не майце ілюзіяў. Ніякія напісаныя вамі паперкі, ніякі тэрор не здольны спыніць вызваленне чалавека і прагрэс. Мы ўсё роўна пераможам. Міколу пагражае 5 гадоў турмы. Любой режим всегда падет. Живи Беларусь. Верим, можем, переможем. Ничто не спляміць і не асіліць нашай праваты. І нам яшчэ паслужыць наша памяць. Цяпер Леонид Судаленко і Тацяна Ласіца чакаюць этапу. Ілля Міронаў суда, Мікола Дзядок выраку. Яго агучаць у наступную сераду. Надзея Бельская, Белсат. Польскае міністэрства замежных справаў ізноў выклікала Александра Часноўскага, часовага паверанага ў справах Рэспублікі Беларусь, каб выказаць пратэст у сувязі з чарговай правакацыяй на мяжы. Гэтым разам на тэрыторыю Польшчы з Беларусі зайшлі невядомыя людзі ў вайсковай амуніцыі са зброяй, працягне Антон Каменскі. Уначы з 1 на 2 лістапада трое невядомых у вайсковай форме са зброяй перайшлі на польскі бок. А калі іх заўважыў польскі патруль, перазарадзілі зброю і вярнуліся на беларускую тэрыторыю. Гэта спроба эскалацыі тых дзеянняў, з якімі мы сутыкаемся на мяжы. Памежнікі, жаўнеры аперацыйных войскаў, жаўнеры тэрытарыяльных войскаў доўгі час зазнаюць такога кшталту дзеянні. І трэба падкрэсліць, што сітуацыя ўсё больш напружваецца. Колькасць правакацыяў і спробаў перайсці мяжу бліжэйшым часам не зменшыцца, упэўненыя ў Варшаве. Аднак спецыяльныя службы Польшчы зафіксавалі, што Ірак пачаў эвакуацыю сваіх грамадзянаў з Беларусі. Апошнімі днямі мы зафіксавалі зваротны рух. Некаторыя мігранты зацікаўленыя вярнуцца ў Ірак, у Багдад. Некалькі самалётаў апошнім часам вылецела з Беларусі маршрутам Менск-Багдад. Мігранты часцей зацікаўленыя вяртаннем у краіну паходжання, бо яны бачаць, што дарога з Беларусі нялёгкая, а польская мяжа вельмі добра ахоўваецца. Праект афіцыйнага Менску для стварэння штучнага міграцыйнага крызісу на ўсходніх межах еўразвязу зазнае крызіс, мяркуе палітолог Валер Карбалевіч. Крызіс выяўляецца, па-першае, у тым, што не ўдалося прымусіць еўрапейскі звяз з дапамогай вось гэтага мігранцкага крызісу на перамовы на ўмовах афіцыйнага Менску.
Другая проблема гэтыя мігранты сталі ствараць пэўныя цяжкасці для самой Беларусі. Яны сталі заўважнымі ў Беларусі. Заўважыць вялікія групы мігрантаў можна ў гандлёвых цэнтрах, кафэ, на вакзале Менску альбо ў памежных вёсках. Некаторыя жывуць пад адкрытым небам у дварах і на вуліцах. Аднак падобна, што ўлады гэта не турбуе. Яны надалей выдаюць кароткачасовыя візы гасцям з Блізкага ўсходу і Афрыкі. Перакрочыць беларуска-польскую і беларуска-літоўскую мяжу госці імкнуцца не толькі пешшу, але і на чоўнах. А гэтым мігрантам не пашанцавала. Падобна, што літоўскія памежнікі развярнулі іх у бок Беларусі. Вяртацца прыйшлося праз халодную раку. Толькі за апошнія сотні літоўскія і польскія памежнікі перадухілілі 453 спробы нелегальнага мінання мяжы. Тым часам мігранты амаль дасягнулі Францыі. Пры канцы кастрычніка паліцыя блізкага да французскай мяжы нямецкага гораду Карлсруэ затрымала 2 грамадзянаў Пакістану. У Нямецчыну яны трапілі праз Польшчу і Беларусь, а ў нашую краіну прыехалі праз Расею. Антон Каменскі, Белсат. Самолет Ан-12, які належыць беларускай авіякампаніі «Горадня», зазнаў катастрофу ў Іркутскай вобласці Расеі. Все 7 чалавек, якія былі на борце, загінулі. Предварительно в 19:45 поступил сигнал, что военно-транспортный самолет Ан-12, выполняющий рейс из Якутска в Иркутск, запросил второй заход на посадку. К сожалению, он не смог посадить самолет в первый раз и после этого пропал с радара. Местные жители обратились в службу спасения, указали место крушения самолета. Прибыли спасатели, к сожалению, все погибли. Фрагменты тел имеются. Компания Гродно, белорусская, работала на внутренних российских рейсах, неоднократно участвовала в транспортировке грузов. Сярод ахвяраў крушэння 3 беларусаў. Гэта чальцы экіпажу штурман Андрэй Сергею, а таксама інжынеры Дмітрый Германенко і Максим Карпук. Трагедыя адбылася за 4 кіламетры да аэрапорту пры заходзе самалёта на пасадку. Пасля сутыкнення з зямлёю самалёт загарэўся. Меркавана, катастрофа адбылася з-за памылкі пілатавання або тэхнічнай няспраўнасці. Белаэранавігацыю могуць адключыць ад еўрапейскай базы звестак аб паветраным руху. Гэтую інфармацыю сёння пацвердзіў дырэктар дэпартаменту авіацыі Артём Сікорскі. В настоящее время такая проблема существует. Мы находимся в диалоге с нашими европейскими партнерами. К сожалению, наши европейские, именно наши авиаторы, партнеры, объясняют, что это политическая команда поступила. Она никак не связана с какими-то вопросами нашего взаимодействия. Са словаў Сікорскага, страчаная выгада беларускай грамадзянскай авіяцыі ад санкцыяў складае каля 10 мільёнаў долараў штомесяц. У выпадку немагчымасці лізінгу для Белавіі амерыканскіх і еўрапейскіх самалётаў кампанія можа замяніць іх на машыны расійскай вытворчасці. Пасля інцыдэнту з прымусовай пасадкаю самалёту Ryanair еўрапейскі звяз і шэраг іншых краінаў закрылі для беларускіх авіаперавозчыкаў сваю паветраную прастору. Таксама самалёты еўрапейскіх авіякампаніяў адмовіліся ад выкарыстання паветранай прасторы Беларусі. Сёння дзень народзінаў у журналіста, літаратуразнаўцы, доктара філалагічных навук Александра Фядуты. Сваё 57-годдзе ён адзначае за кратамі. У красавіку навукоўца затрымалі ў Маскве супрацоўнікі КДБ як падазраванага ў арганізацыі дзяржперавароту. Са святам Александра Фядуту віншуюць ягоныя калегі. Многие его знают и помнят как человека, который в самых сложных ситуациях принимал решения именно по совести. И мне кажется, что вообще мало таких людей сегодня есть. Не могу не пожадать хутчэйшага вызвалення, магчымасці обняться со сваякамі, с близкими, с жонкой.
Отдельное упоминание, отдельной благодарности и современников, и коллег заслуживает его исключительно, на мой взгляд, важная работа по изучению культурных контактов и культурных взаимодействий между русской, польской и белорусской культурой. Вот в изучении этого взаимодействия он является одним из ведущих экспертов в мире. Дорогой Александр Иосифович, мы вас поздравляем с днем рождения, желаем вам многое и благое лето и скорейшей встречи в Киеве. Далее ў эфіры Віталь Цыганкоў прапануе паразважаць, на якую дыктатуру ў гістарычным аспекце найбольш падобны рэжым Лукашэнкі і ўзгадаць, якім чынам часцей сыходзяць дыктатары мірным шляхам перамоваў або рэвалюцыйным. Сённяшні ягоны суразмоўца, гісторык, супрацоўнік расійскай службы радыё «Свабода» Яраслаў Шымаў. А ў аб'ектыве на гэты час усё. Шчасліва.